Будучыя казліны насцаў на падлогу. Ты шчаслівы сабака цяпер? Глядзіце на яго, сядзіць, расслабіўся, сядзіць. Давай садись. Цікава, ці зробіць мне бацька вясковую ежу. Вось ён воз і смажа. Паглядзіце, няўжо бацька зусім ахванарэў? Што гэта? Няўжо ён хоча нас усю рэшту лета харчаваць супам з крапівы? Цікава. Паглядзіце, што тут такое ў бацькі. Велізарная колькасць нейкіх шкоднікаў. Вы паглядзіце. Бацька што, зусім ахванарэў? Вы бачыце? Тут была магчымасць прайсці, а ўжо няма. Як ён так мог? Нахаба. Цяпер тут расце дзядоўнік. Глядзіце, які вялікі дзядоўнік. Вось тут татка зрабіў, пакуль мяне не было, новую цяпліцу. І відавочна, што не шклярніцу, бо няма шкла. У яе будзе цёплая падлога, бачыце, вось гэта ідуць туды. Зараз уваходжу. Оп! Ён там зрабіў цёплай падлогу, вось тут вось заліў усё цэментам ці бетонам. Зрабіў вось такі вось узор, каб было прыгожа. Засыпаў усё тут, вось. Будуць тут расці трускаўкі, як мы бачым. Вось мае памідоры, яшчэ зялёныя. Вось ён тут пасадзіў перцы, любіць перчыкі, мабыць. Невядома, што ён тут яшчэ пасадзіў. Маракую яшчэ будзе саджаць, а я покуль сяду. Яшчэ вам раскажу, што вось у некаторых вёсках жывуць гультаі, у іх нават няма вады ў будынку. А вось татка зрабіў цяпліцу, і тут будзе вада. Вось так. Дзеля аўтаматычнага паліву. Я памятаю, што ў бацькі было відэа там, дзе вось гэтыя дзверы валяліся тутака пасля дажджу. І цяпер я не разумею, як іх адчыніць. Але, на шчасце, хоць мы не можам увайсці ў цяпліцу, але з цяпліцы ўваходзяць сюды, бачыце, вінаград выходзе. Вось так. А зараз я вам пакажу вясковыя тэхналогіі. Гэта бацька зрабіў вось тут, вось бачыце, акумулятар сюды ўстаўляецца, і ты можаш катацца на гэтай электрычнай рызе. Вось так. Зрабіў электрычную рыгу ён. І вы будете катацца на электрычнай рызе, калі будете катацца. Вось так. Такая тэхналогія тут. Я яшчэ на ёй не катаўся, але, можа, пракачуся. Не, это не баллончиком. Баллончик улетел в синюю бочку. Не пшик это. Что что-то полетит. А может еще в другую сторону. Вось, паглядзіце. Дожджык хацеў у прыбіральню. І ўсё тут знёс, насцаў на падлогу і забраў дах. Які жах. Вось я вам трошкі паказаў, што тут адбывалася, покуль мяне не было. Яшчэ у жуліка чамусьці зламаны дах. Жулік, як справы? Як сябе маеш? Што ты хочаш мне расказаць? Раскажы падпісантам, як у цябе справы і як ты сябе маеш. Оу!
Жулик, дай лапу. Жулик серьезный собака. О не, тебе комар. Все, и он не сожрет твои очи. Ты счастливый собака теперь? Жулик, счастливый собака. Покажи рот. Молодчинка, добрый жулик. Добрый собака. А те у вас добрые собаки, те у вас злые собаки. Напишите у коментарях вашу правду життя. Ну все, жулик, я пошел. А что тут такая? Козлы! Будущие козлины, подойди ко мне, коли ласка. Ну давай, подойди. Я хочу. Лежи меня. Все. І він реально ліже мене. Що він там знайшов на мені? Невже я такий смачний? А ці смачні ви напишіть у коментарях. Нюхає, не цікавиться, не бачив мене раніше. Дай я тобі, дай мені свій рог почапати. Хочу почапати рог козла. Подойди сюди, козел. Ты, козел, подойди сюди. Козленок. Козлянятка. Ну подойди сюда, я хочу почапать твой рог. Кыц. Кось. Давай сюда. Что ты глядишь? Что ты глядишь? Иди сюда, давай. Ех, не хочуть, щоб я чапав їх роги. Ті роги. Ось так. У їх тут усе у хлібах, у бульбі. Ось такі вони багатії, ви бачите? Багаті козли. Цікаво, ці зробить мені батька в'язковою їжу. Поглядім далее у гэтым відео. Адчуваю нейкую драпежную істоту. Ось яна, драпежная істота, хаваецца тут. Глядзіце, у таткі інавацыйны самаход працуе на вадзе, як я разумею. Вось так, такія ў яго тэхналогіі. А яшчэ ён з бабкай размаўляе. Мабыць, пра бабкі. Што тут? Вось такое ты на відэа кажаш. Ой. Выхованные у тебя дети. Твои браты. Угу. Беруть пример со старейшего брата. Ах ты. Ну, ах ты. Ты тут старый. Добре, что не еще берут. Ты тут матом буду говорить. С тебя берут. С меня без меня. Повестку прислал, не разобравшись там, что типа я тунеядец. Я говорю, вы с ума сошли? Говорю, там вообще, вы чем занимаетесь, ты не снимай это. Зрабіў шорт з таткай. Зрабіў, кажу, шорт з тобою тут. Зараз буду рабіць шортс. А што? А, вялікае відэо табе, так? А я лягаў на спіну і сраку туды. Каб бачно было, що сядзіш. Это больно будет спине. Давай. Я так. Глядзіце на яго, сядзіць, расслабіўся, сядзіць. Давай садись. А чем что неудобная скамейка? Да садись давай. Да я понял, давай живи во времени. Смотри, вот туда. Будешь? Двигай жопу туда. Куда? Ось яны рачки. Рачки-дурачки. Вот сидим, ждем автобуса с Наумчиком. Будет ли автобус, не будет, никто не знает. Потому что это ж не автобусная остановка уже. Да. Вось плятонка, а вось плот. А вось знакаміты гриб падплотнік, які вялікі, вы бачыце. А дзе вы збіраеце грибы? Напишите ў каментарах.
А тут ужо мурашкі з'явіліся пад гэтым плотам. Вы бачыце? Мабыць, гэта яны і звалілі гэты плот. Так само. Вось мы ідзем, плятонка, а я тут така бачу нешта. Глядзіце, птушкі зваліліся. У птушкаў звалілася хатка. А і пад імі цяпер жывуць, пад гэтаю хатою жывуць мурашкі. Во як. Глядзіце, там ака людзі крочуць. Няўжо там ака ёсць каровы? Пойдзем паглядзім на кароваў. Цікава, ці ўпусцяць нас? Здаецца, там гаўно. Не, это сено. Сено? Ну, Вось, гэта хіба не гаўно? Вось гэта вось там ака ляжыць, прэе, гніе, і потым вось гэта вось на бульбу, на збожжа, на ўсё вось гэта. Да, это сено. На жыта. Мы ўвайшлі, людзёў не бачым, але знайшлі кароваў. Глядзіце, як жаруць каровы. Во яны. А што там? Быки. Быкі? Навошта там быкі? Мы паглядзелі на кароваў. Пошли посмотрим на теляток. Пашлі глядзець вёску, што там у вёсцы. Теляток, давай посмотрим. Вось так вось мы сюды зайшлі, трошачкі прайшлі і ўжо паглядзелі на карову. А теляток пойдем? Нікога не сустрэлі, значыць, можна глядзець. Усё так і працуе, скажыце. Просто у экран просто. Ось там вот быки. Просто дзе быкі? Я думаю, там были. Или их там сейчас. Я не бачу там. Там же сонейка пячэ, яны, мабыць, схаваліся. А это живут. Я видел. Ходили. Ось так. Паглядзіце, якое штосьці я знайшоў тут така. Сюды вось дожджык ідзе, і тут вада. Навошта? Не зразумела. Але тут така ёсць вядро. Мабыць, яны тут бяруць дзеля чагосьці ваду. І потым кудысьці нясуць. Тыя кароваведы, каровазнаўцы. Лідскі квас. Глядзіце, там казлы, а плятонка думае, што гэта бык і сцыць. Як так можна? Што там такое? Паглядзім. О, гэта што, у яго такія рогі? Давайте падайдзем, паглядзім. Бе? Глядзіце. Жаруць траву. Якая прыгажосць. Вау. Якія ў яго рогі. Вы бачыце? Пердзіць. Яны пердзяць. Вы чулі? Якія ў яго рогі прыгожыя, вы гляньце. Плятон, гэта казлы. Больш не сцыш? Мы больш, ну, прынамсі, я больш, чым яны. Ну, ты плюс-мінус нараўне. Это ничего себе. Гэта ў яго рогі. Давай козлина. падыдзем паціскаць. Да. Ты. Ну, Сэнсі, ты першы сказал так. Давай, иди. Я не пойду, там клішчы. Я тоже не пойду. Яны стыканулі, пабачыўшы такіх звярэй, як людзі. Гауно. Да, гаўно не лайно. Какие красивые цветы. Ідзем па Беларусі, раптам тыповы амерыканскі будыначак з фільмаў жахаў. Толькі трохі менш. Мне здаецца, там ніхто не жыве. Можна падайду, пагляджу. Тут няма плоту, я не бачу, дзе тут іхная тэрыторыя. Ну, здаецца, ніхто там не жыве. Бо калі б там хтосьці жыў, мабыць, ён бы вось гэтае падваконне неяк прыбраў бы або зрабіў бы. Але там яно ўсё руйнуецца. Вось гэта ўжо выглядае, як тут, мабыць, можа хтосьці калісьці і жыве. І тут далей такія вось будыначкі ідуць. Абыякія. Вось я і сустрэў чалавека. Тут іх чамусьці мала, але вось тут людзі жывуць. Тут людзі, мабыць, не жывуць. Вось так адбываецца.
Паглядзіце, нас сустрэлі нейкія жывёлы. Гаўкаюць, лаюць, брахаюць. Ау, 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 ау. Ну все, пойдем. Глядзіце, а ось тут, здаецца, таксама не жывуць, бачыце? Ось вёска патрохі памірае. Курка і кураняткі. Вы паглядзіце, якія міленькія. Мабыць, і смачненькія. А вось што бывае, калі гультайнічаюць. Зламаўся гэты, зламаўся гараж. Успомніў, як гэта называецца. Або тут проста ніхто не жыве, або тут гультайнічаюць. Цікава, што тут так адбываецца? Плот ёсць. Звычайна, калі плот ёсць, жывуць. Бо вы бачылі, там, напрыклад, платоў не было. І там, ну, можна, мабыць, зразумець, што гэта, што там не жывуць. Вось, паглядзіце, зламалася дрэва, яго людзі самастойна вось так вось сякуць. Піляць і гэтак далей. О, трактор! Тракторыст сядзіць там. Тракторыст! Едзе, як мы бяжым, але пры гэтым так трусіцца. Бо трактор, мабыць, няякасны. Паглядзіце. А там якая вода. Вы бачыце? Вось якая вёска. Мы дайшлі да вады, там ёсць далей будыначкі, вы можаце пабачыць звычайныя вясковыя разхварбоўкі, вясковыя каляры хатаў. Тут яны трошачкі зніклі каляры. Але звычайныя каляры беларускіх хатаў, гэта, напрыклад, жоўта-сінія якія-небудзь хаты. Бываюць трохкаляровыя, бываюць там бела-чырвоныя каляры хатаў, бываюць вось бела-блакітныя, бываюць проста блакітныя. Вось плюс-мінус такія каляры хатаў. Яшчэ ёсць хаты, якія не хварбованыя. І, напэўна, ўсё. Калі вы ведаеце яшчэ нейкія каляры хатаў вясковых, напішыце ў каментарах, якія вы бачылі каляры. Я частенька бачу жоўта-сінія. Звычайна яны жоўта-сіня-жоўтыя. Неяк так. Вось так. А вось і новы вясковы жыхар. Паглядзіце на яго. Гэта нейкая котка. На гэтую котку паглядзіце. А можа гэта кот? Ціха. Глядзі. Мясцовы жыхар. Самоход, зырь. Я вось яшчэ жыхары мясцовыя. Іду я такі і раптам разумею. Дрэва п'е нейкае піва. Паглядзіце, людзі не жывуць, але птушкі жвава жывуць, мабыць. Пачаўся дожджык. Святло, але ідзе дождж. Вояк. Так, плятонка? Паглядзіце, пачаўся дожджык. Зноўку. Ён то ўсё, то зноўку пачынае. Вось так. То скончыўся, то пачаўся. Вось, глядзі. Чуеце? Зноўку пачынаецца. Вось так яно і працуе. Зглядзіце. Вось ён. Зноўку хваля дажджу. Что происходит? Замаўчыце.
Яшчэ одна хваля дажджу. І яшчэ. Ось ганак. На ім можна глядзець, наколькі дожджык актыўны. А можа не. Вон тамака можна глядзець, наколькі дожджык актыўны. Очень страшно. Ау, дожджык стаў актыўным. Жвавы дождж. Вельмі жвавы. Як я разумею, гэта як ветрык дзьме, так дожджык і пачынаецца. А зараз ужо дайшла хмара і цяпер проста ідзе дождж. Дагэтуль як ветрык дзьме, так дожджык і ідзе. О, татка. Залева нават. Як на твою думку, будзе залева? Бацька, ці будзе залева? Залива. Или заливая? А? Коли заливая. А наводнение? Залева. Какие? Так и есть. Заливней? О, на случай идешь. Отбывается. Опа, я упал. Сам ты долбня. Да, ос. Что ты робишь? Ос убиваю. Будешь жареный кофе? Смажешь воз? Смажу. Вось ён воз і смажа. Вясковая ежа. Кавуны з смажанымі восамі. О, май гад. Манит. Смотри, она смотрит на труп. Ты долго пшикай и... Нет. Мы весь это теряем. Гэта роўны бой. Ровно. Смотри, он что-то не совмещает делает. Он так рыбу, а он там на арбузе. Убирайте арбузы вовремя. Сбирайте кавуны. Вон она, не то. Муху же. Ну, просто. Почему плохо? Ну, смотри, оса. Они летят на запад. Вот смотри, оса. Упала. Вот еще шевелится. Ты бабочка летает. Смотри, еще шевелится. Вот. Ничего. Ну возьми ее в ручку. Шершень? Не надо, ты что? Смотри, она хочет жалить. Ой, я жаль, хочу сесть. Папа, сзади тебя, во. Летает. Ну что? Ты шо, здурнел? Вокруг себя папа заметил. Ты шо? Ты не попал просто. Хотел мяне сжечь? Вот. Спалить мяне хотел. У них вот, папа, вот. Это муха. Очистки полей
Полищик. Политель. Глядзіце, як паліць. А як паліце вы? Напишите у каментарах. Удобнее. Тут уже смердить гэтымі газами. Вашими. Напердели. Насмердели. Ну не працуе. Да херня. Нахера просто воды? Надо, Смердить так. надо соблюдать технологию просто. Чтоб их ведал ты технологии. Да я поняла. Получилось, да? Вот так вот нормально. Думаешь? Вот это надо брать. Что там за газ был на вум? Пропан. Вот это? А это не пропан. Это пропан. Вот Это пропан? Ну, Пан? Да ёпали, что Навука не працуе Папа, на. в этом месте. Досить. а это что? Это ж херня силиконовая. Чтобы что? Кому водить? Все, тут уже газа нету. Все выпили. Вот это реально. Найлепше, що ми можемо зробити. Почекай, я... Так, аликамин, блин. На, отнеси на зарядку поставь. Прорабу ти кажеш, що робити? Где, блин, ты заколебал? Я? Да. Що я? Ты козлам пить дать? Дай пить козлам. Нахлебай. Сам хлібай. А їм нормальово там у темри сидіти? И они выходят на улицу. Коли? Да хотят. У них там выход задний проходит. Знакомитые задние уходы. О. Видишь, они наркоманы. Муку тут некую. Высший сорт, между прочим, мука. Для их не шкода. Ах ты. Козлодер. Это с черным, с белыми ножками, видишь, такой. Пуч-пуч-пуч. Ага. А это с черными. Блин, он меня боднул. Смотри, его рано. Видишь, поцарапал. О, жорсткий. Дерзкий. Примусове напоїво. Що ти робиш, синок? Синок моєго батьки. Воздухолет. Дьмуха стрел? Ага. По мне стріляють. Треба. я так